Расскажи про себе нечто, что ніхто не ведае. Я рэп читаю. У Ірландыі 80 тысяч людзей размаўляюць на ірландскай. Людзі без роднай мовы толькі напалову нацыя. Трое пачалі чытаць рэп. Можа, ты і ведаеш словы, але мовы ты не разумееш. Чаму б не пакласці гэта на музыку? Ён мае студыю. Ну, біты напіша. Ну, гэта, вядома, не Эбі Роуд. Эбі хто? Вось, зазырце, 808 Роланд. У продажах праваліўся цалкам, але калі трапіў у рукі здольных людзей, яны змаглі змяніць хіп-хоп назаўжды. А што? Субцітры твае чытаць буду? Раз, два, тры. Лічы гэта грукатам у дзверы перад грукатам у дзверы. Музыка твайго сына і ягоных сябрукоў прыцягнула залішнюю увагу. Проста нікчэмнасць. Адкід грамадства. Ты скончыш у цёмным завулку. Вы маеце жыццё, кар'еру, будучыню. Я магу забраць гэта ўсё вось так. Дастаўка ў рукі. Эй! Ніякай музыкі. Кожны мой дзень на волі – гэта псіхалагічная перамога над акупантамі. Нікап. Так званыя ірландскамоўныя рэперы, якія прапагандуюць гвалт і антысацыяльшчыну. Хочаце пазабівацца? Давайце, але без мяне. Я больш ніколі не хачу цябе бачыць. Я не хачу цябе бачыць. Вы паглядзіце, адзін пупа, другі лупа. Горад не мусіць чуць тое, што цікавіць нейкае быдлоцце, бо ён мае права размаўляць на ірландскай. Удзельнікі музычнага гурта выкрыквалі антыбрытанскія лозунгі. Кожнае слова, сказанае па-ірландску, гэта куля ў змаганні за свабоду Ірландыі. Куля – гэта ты, сынок. Чаму не размаўляеш на мове каралевы? Можа, падкажаш, калі ў тваім раскладзе фіт з доктарам Дрэ?